Ну вось ужо і амаль год ад пачатку нашай рэвалюцыі. Паўстання, пратэстаў, каму як зручней. Канешне ж, пратэсты пачаліся куды раней за 9 жніўня 2020 года. Змаганне з лукашызмам і наогул цягнецца ўжо дзесяцігоддзямі, а змаганне за Беларусь стагоддзямі. Аднак сёння я ўсё-ткі хацеў паразмаўляць менавіта пра масавы народны ўздым, які выбухнуў летась у адказ на чарговую фальсіфікацыю выбараў пляшывым узурпатарам. Упэўнены, у найбліжэйшыя дні з'явіцца багата матэрыялаў пра год пратэстаў. І на Ютубе, і ў Тэлеграме, на іншых медыяпляцоўках. Я спадзяюся, што будзе і аналітыка, і агульныя лічбы, і шматлікія каментары. Не буду забіраць хлеб у іншых блогераў і журналістаў, а таму сёння прапановую паразважаць над адным пытаннем, датычным года пратэстаў. Магчыма, не самым прыгожым ды не самым зручным, але ўсё-ткі вельмі важным. Год рэвалюцыі. Ці яно таго было вартае? Я доўга разважаў над гэтым пытаннем, хоць і маю адказ на яго. Адказ для самога сябе, бо агульнага для ўсіх адказу я якраз-такі не маю. Нагул я не ўпэўнены, што гэткі агульны адказ існуе. З аднаго боку здавалася б, дык а што тут думаць? Змагацца са звар'яцелым дыктатарам, які з кожным днём заганяе нашу краіну ўсё глыбей у бездань, які крадзе нашае сёння і нашае заўтра. Змагацца з гэткім дыктатарам, канешне ж, варта. Змагацца са злом заўжды варта. А з іншага боку, нельга ж заплюшваць вочы і на цану нашага паўстання, якую мы ўжо ўсе заплацілі. І якую яшчэ, канешне ж, заплацім. Ну вось як, да прыкладу, патлумачыць патрэбу змагання з лукашыстамі дзецям, якіх гэтыя лукашысты пакінулі сіротамі. Альбо бацькам, якія пахавалі сваіх дзяцей, забітых лукашыстамі. Як ацаніць увесь гэты акіян слёзаў, у якім літаральна патанае наша краіна? Як агарнуць усіх закатаваных, прыніжаных, зламаных лукашыстамі? Як суняць увесь іх боль, на якіх шалях усё гэта ўзважыць? І што адказаць сотням тысяч тых, хто вымушана з'ехаў з краіны, страціўшы ўсё? Гэта, ведаеце, як ува ўкраіне. Дасюль раз-пораз чутно спрэчкі пра тое, ці варта яно таго было, паўставаць супраць Януковіча ці не. З аднаго боку, канешне ж, паўставаць, бо ён цягнуў краіну ў Расею, пазбаўляў яе будучыні. Ну а з іншага боку, дзясяткі тысяч забітых, мільёны перасяленцаў, акупаваныя Крым і Донбас, вайна. Дык ці вартае яно таго было? Я ўпэўнены, што адказ на гэтае пытанне кожны з нас павінен знайсці для самога сябе самастойна. Гэтаксама, як і год таму, кожны з нас самастойна пастанаўляў для самога сябе паўставаць ці не. Заяўляць пра самога сябе, пра сваю годнасць, пра свае правы, альбо не. Я ж таксама мог не рабіць гэты блог, альбо саскочыць з вядзення стрымаў з акцыяў пратэсту, каб яшчэ нейкі час больш-менш спакойна ездзіць на радзіму, бачыць сваю маму, блізкіх, сяброў, родную горадню, родную Беларусь, папросту прамаўчаць, усяго толькі. Праўда? Дарэчы, мы з мамай некалькі разоў размаўлялі пра тое, чым я і навошта займаюся. І як усялякая мама, мая мама, канешне ж, таксама пераймаецца за мяне. І, канешне ж, яна таксама прасіла мяне. Маўляў, сыночак, можа, не лезь. Хай іх халера бярэ. Не лезь. І штораз я тлумачыў сваёй маме, што яе сын нічога дрэннага не робіць. Яе сын нікога не забіў, нічога не скраў. Папросту яе сын за праўду. Таму што быць за праўду гэта слушна. І моя мама гэта ведае. І моя мама мяне разумее.
Ну і па скрыпту. Не маючы для вас агульнага адказу на пытанне, ці варта яно таго было, аднак мне ўсё-ткі ёсць, што вам сказаць. Гэта вельмі добра, што шукаць адказ на гэтыя ды іншыя пытанні кожны з нас мае самастойна. Мы ўрэшце вучымся думаць і дзейнічаць самастойна, не перакладаючы адказнасць за свае словы і ўчынкі, а таксама за свой лёс на кагосьці іншага. Гэта і ёсць быць гаспадарамі свайго лёсу, а таксама гаспадарамі сваёй краіны. І, канешне ж, гэта і ёсць падмурак нашай перамогі. Нашая цудоўная супольная будучыня, у якой ані ў каго не застанецца сумневаў пра тое, што жыве Беларусь.